Зараз третій працоўны семестр у стадии активной падрыхтоўкі. Планы на 2020 год працаўладкаваць больш за 3000 бойцов, якія аб'яднаюцца ў 300 атрадах. Усяго 8 профіляў, але традыцыйна найбольшай папулярнасцю сярод моладзі карыстаюцца атрады будаўнічага напрамку, а таксама педагагічнага, сельскагаспадарчага і сервіснага. Актыўна абмяркоўваюцца планы работы ў гэтым годзе міжнароднага студэнцкага атрада. Сёлета Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі ўдасканаліў сістэму пошуку жадаючых працаўладкаваць у трэці працоўны семестр. Цяпер выявіць сваё жаданне на ўдзел можна ў рэжыме онлайн. Мы запустили такой, как QR-код нашего штаба студенческих отрядов, по прошествию, по которому можно пройти по ссылочке и заполнить анкетку желающего трудоустроиться. Там можно оставить свои данные и в какое время тот или иной молодой человек хочет поработать в наших студенческих отрядах. Плануе працаўладкавацца ў трэці працоўны семестр і студэнт біялагічнага факультэта Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна Дмітрый Лікуновіч. У маладога чалавека ўжо ёсць вопыт работы ў будаўнічых атрадах, прычым у ролі камандзіра. Хлопец зрабіў для сябе пэўныя высновы, якія і падштурхнулі да працаўладкавання ў атрадзе сёлета. Я понял, как на самом деле зарабатываются деньги, потому что это действительно очень тяжелый труд, когда работаешь по 8 часов, возвращаешься без сил, и надо еще заниматься какой-то идеологической работой, как командиру. У Брэсцкім дзяржаўным універсітэце імя Пушкіна работа по падрыхтоўцы до трэцяга працоўнага семестра ідзе поўным ходам. В данный момент очень важно создать базу готовых студентов к выезду. Во-вторых, сформировать базу потенциальных нанимателей, которые готовы принять наши студенческие отряды в городе и даже в области. Поэтому на данный момент у нас есть 6 лагерей, которые готовы принять студенческие педагогические отряды. Пакуль урачыстае адкрыццё трэцяга працоўнага семестра плануецца на канец красавіка, пачатак мая. І пасля гэтага студэнцкія атрады будуць гатовы адпраўляцца ў бой на вызначаныя аб'екты.